таксама, што вот гэты пошук тэрміналогіі, адраджанізм, маладнякізм, вітаізм, аквітызм з Вышынскіх, гэта былі вельмі знакавыя такія рысы часу, якія гаварылі пра тое, што беларуская літаратура ідзе ў кантэксце еўрапейскай літаратурнага жыцця, мадэрнісцкага і авангарднага, калі высоўваюцца маніфесты, шукаюцца вызначэнні, ну, то бок той самы футурызм, імажынізм, сімвалізм і так далей. А трэба ж беларускае знайсці. І вот вам, калі ласка, нашы беларускія тэрміны, формулы, якія апісваюць авангард і мадэрнізм, мадэрн, менавіта літаратурны беларускі. Прыжыліся яны ці не прыжыліся, але гэта вельмі яркая тэндэнцыя, якая казала пра выразны яркі пошук, самастойны пошук з беларускай паэзіі ў тыя часы, у плыні мадэрна, у плыні авангарда еўрапейскага. Такім чынам, вось разуменне мастацтва, як ён пісаў далей, мы хацелі назваць словам віта жыццё вітаізмам. Нам думалася, далей цытата Пушчы, што гэтую новую квадру індывідуальнасць паэты павінна быць пастаўлена ў спрыяючыя ўмовы развіцця, але разам з тым у ёй павінны жыць ідэалы і імкненні калектыву і той шлях, які вядзе у светлае заўтра да сацыялізму. Ну, эстэтыка эстэтыкай, а сацыялогія сацыялогіяй. Трошкі мы бачым таксама прысутнасць у духу часу вось гэтага моманту сацыялагічнага у вызначэнні